Абіраючы для сябе аўдыякнігу Алені Пташнікава, трэба мець на ўвазе 3 важкія прычыны. Першая – гэтая тая з нешматлікіх кніг, дзе словы маюць водар, колер і смак. Так, як гучыць, водарыць і трапеча лес, рака і поле ў гэтым апавяданні, бывае толькі ў сапраўдным лесе, на рацэ альбо ў полі. Другая – незвычайны сюжэт. Якой бывае расплата за сяброўства з аленямі? Часам вельмі цяжкой, але яна таго вартая. Трэцяя – знаёмства з галоўнай гераіняй, даўганогай і танклявай Іркай, абавязкова перарасце для вас у паразуменне з сабой. Бо Ірка – гэта кожны з нас у той момант, калі самае лепшае ў чалавеку сутыкаецца з несправядлівым сусветам. Сутыкаецца і перамагае. Менавіта пра гэта новае аўдыё на YouTube-канале «Беларуская літаратура».